Вы слухаеце падкасты «Свабоды». У чым розніца і ў чым падабенства паміж Сталіным і Лукашэнкам? Чаму Сталін адмовіўся ад ідэі ўключыць Вільню ў склад БССР? Як назваць людзей, якія ўсё яшчэ спадзяюцца вярнуць сталінскі парадак? Архіўная перадача «Радыё Свабода» 2003 года. Аўтар падкасту Сергей Навумчык. На дубу зеленом, да над тем простором два сокола ясных вели разговоры. А соколов этих люди все узнали. Первый сокол Ленин, второй сокол Сталин. «Бывай, бацька». З такімі загалоўкамі выйшлі беларускія газеты 50 гадоў таму. На ўсіх прадпрыемствах, заводах, фабрыках, ва ўсіх калгасах і саўгасах, ва ўсіх школах, інстытутах, вайсковых частках прайшлі жалобныя мітынгі. Сярод бясконцых справаздачаў рэпартаж з мітынгу Менскага аўтазаводу. Няма ніводнага кутка, ніводнай сям'і, усхвалявана гаворыць стары рабочы таварыш Сакольскі, дзе б не аплакавалі такую вялікую страту, якая напаткала наш савецкі народ і народы ўсяго свету. Сталін памёр, але імя яго назаўсёды будзе жыць. Мы завяраем Цэнтральны камітэт Кампартыі Савецкага Саюза і савецкі ўрад, што ў гэтыя цяжкія дні праявім найвялікшае адзінства, цвёрдасць духа і пільнасць, утроім сваю энергію па стварэнню большагрузных аўтамабіляў, якія ідуць на вялікія стройкі камунізму паводле указанняў вялікага Сталіна. І яшчэ цытата. «Бывай, родны і да апошняга нашага дыхання, любімы бацька. Як многім мы табе абавязаныя. Нас мільёны, і ўсе мы мысленно развітваемся з табой, павольна праходзім міма тваёй труны, імкнучыся захаваць твае рысы, нізка кланяемся і па сыноўі цалуем цябе, праводзячы ў апошні шлях». Гэтыя словы Міхаіла Шолахава перадрукавалі ўсе газеты ў БССР. Калі сёння гартаеш гэтыя газеты, ствараецца ўражанне, што насамрэч усіх ахапіў бязмежны смутак, акрамя хіба імперыялістаў і іх памагатых. Але гэта памылковае ўяўленне. Дзень, калі было абвешчана пра смерць Сталіна, прыгадвае Васіль Быкаў. Я тады служыў у войску на Сахаліне, быў на занятках, былі класныя у нас заняткі. І, памятаю, расчыніліся дзверы, нехта паклікаў нашага кіраўніка, падпалкоўніка Ебельянова. Ён вельмі хутка прыйшоў з такім постным тварам і аб'явіў, сперша падняў усіх офицеров, которые там были, пасля объявил, что сдалось великое несчастье, помер великий проводир и так далее. Ну, конечно, офицеры встали, молчки постояли и далее сели. И протягивали занятки. Никто не плакал, как это часом было тут у центра, в Москве и так далее. Никто не закатывал никакой истерики. Вельми спокойно до этого отнеслись. Я, например, тогда только подумал, стоячи в эту хвилину молчания, что может теперь что-либо изменится в Украине. Ну, изменилось, конечно, шмат. Прыгадываў Васіль Быкаў. У 53-м годзе нікому невядомы афіцер савецкай арміі. Жывога Сталіна Быкаў ніколі не бачыў. Если б Сталина родного я бы в жизни повстречал, я бы Сталину родному другу нашему сказал: дорогой товарищ Сталин, вождь великий октября, это вы мне счастье дали, люди вывели меня. Это вы мне счастье дали, люди вывели меня. Ніколі не бачыў і не сустракаў Сталіна і Янка Брыль, хаця ў дзень ягонай смерці ўжо год як быў лаўрэатам сталінскай прэміі.
Пасля смерці Сталіна на ягонай дачы знайшлі безліч нераспячатаных пакетаў са справаздачамі наркомаў і партыйных сакратароў. Сталін мог сабе гэта дазволіць, бо створаная ім дзяржаўная машына працавала, кажуць, на аўтамаце, падсілкоўваючыся страхам і адданасцю. А вось мастацкія творы паводле самых розных успамінаў Сталін чытаў і асабіста размяркоўваў прэміі ў галіне літаратуры і мастацтва. Так што пра Янку Брыля Сталін як мінімум ведаў. Нягледзячы на гэта, у Янкі Брыля не было падставаў лічыць, што, кажучы словамі з песні, Сталін яму даў шчасце ды вывеў у людзі. Нейкага асаблівага жалю, разгубленасці, тым больш адчаю, у дзень яго смерці я не адчуваў. У мяне быў свой запаветны душэўны свет. Сталенне маё адбывалася ў іншай, у заходнебеларускай рэчаіснасці. Я быў свабодна начытаны агульналюдскай высокадухоўнай літаратуры. Я многа бачыў і чуў сярод тых людзей, якія яшчэ былі мае землякі незапалоханыя. Было і сямейнае. З двух старэйшых адукаваных братоў, што засталіся ў Савецкім Саюзе, адзін праваслаўны святар адбываў перавыхаванне Тайзе і Беламор-канале. Другі, беспартыйны заатэхнік, прайшоўшы пекла допытаў, быў расстраляны па некалькімінутным рашэнні тройкі. Аднак у той гістарычна пераломны дзень і шматлюдны жалобны тыдзень не было ў мяне таксама і поўнай свабоды ад масавага настрою, ад інстынкту стаднасці. Я ж пражыў пры Сталіне амаль 10 гадоў. У той атмасферы вучыўся на літаратара, праходзіў выпрабаванне прэміі яго імя. А ў млыне, як вядома, цяжка не запыліцца. Гэта, калі сказаць найкарацей, а ёсць жа і боязь, апаслівасць сваё сённяшняе разуменне, свой вопыт нелёгка набытай, ведушчай сталасці пераносіць на той эпахальны дзень, на той жахлівы час. Бо цверазелі ж мы, і я ў тым ліку, ачышчаліся актыўнай шчырасцю пакаяння цэлую палавіну стагоддзя. Гаварыў Янка Брыль. Ой, да много звезд на небе светит, одна хрусталина, много думок на примете у родного Сталина. Пра думкі Сталіна, якія былі ў яго на прымеце, лепш за ўсё, канешне, было б распытаць чалавека, які яго асабіста ведаў. Яшчэ 10-15 гадоў таму ў Менску жылі колішнія сакратары ЦК і абкамаў, якія маглі пахваліцца асабістым знаёмствам з Іосіпам Вісарыёнычам. Напрыклад, Іван Клімаў. Пра сваё спатканне з Клімавым прыгадвае журналіст Валянцін Жданко. Гэта было больш як 10 год таму, якраз адбываўся распад Савецкага Саюзу, і Іван Клімаў вельмі хваравіта перажываў распад Саюзу. Ён згадваў 39 год, калі яго прызначылі сакратаром Віленскага абкаму Кампартыі Беларусі. Ён увайшоў разам з Чырвонай арміяй туды ў Вільню і пачаў наводзіць там бальшавіцкія парадкі. Ён цвёрда быў упэўнены ў тым, што будзе Віленская вобласць у складзе БССР, і ён будзе кіраўніком гэтай вобласці. Для яго было вялікай нечаканасцю тое, што праз нейкі час, здаецца, праз некалькі месяцаў, ён атрымаў загад з Масквы рыхтаваць перадачу Віленскага краю ў склад Літвы, незалежнай Літвы. Згадваў, што для яго это было вельмі балюча ўспрымаць гэта. Ён не мог зразумець, у чым прычына, але як сапраўдны салдат бальшавіцкай партыі не меў права ні абмяркоўваць, ні аспрэчваць гэтае рашэнне. Цікава, што потым яго ж уключылі ў склад камісіі, якая праводзіла мяжу паміж Літвой і савецкай Беларуссю. Але на той час яму ўжо патлумачылі, далі зразумець, што, маўляў, асабліва не таргуйся, бо праз нейкі час это ўсё будзе савецкае, агульнае. Пра сустрэчу з Іванам Клімавым, салдатам бальшавіцкай партыі, прыгадаваў журналіст Валянцін Жданко. Мы знайшлі архіўны запіс сустрэчы Сталіна з выбарцамі ў снежні 1937 года. Месца дзеяння – Москва, Большой тэатр. Абвясцілі выхад правадыра.
Пакуль гучаць авацыі, а яны доўга гучаць, заўважым, што ў дачыненні да Беларусі Сталін працягваў ленінскую нацыянальную палітыку. Прыгадаем, што ў час, калі бальшавікі знішчалі БНР, Сталін займаў пасаду наркама ў справах нацыянальнасцяў. У 22-м годзе Сталін прапанаваў, каб усе незалежныя рэспублікі увайшлі ў склад Расійскай Федэрацыі. Гэта выклікала абурэнне ў некаторых рэспубліках, давялося пагаджацца на саюз з фармальным суверэнітэтам. У час, калі зроблены запіс, у Менску на пасадзе наркама НКВД працуе прысланы з Масквы Берман. Паводле даследчыка Эдварда Радзінскага, ён адзін з нешматлікіх, хто быў дапушчаны да асабістага архіўнага фонду Сталіна. Пры адным толькі Бермане ў Беларусі было рэпрэсавана 85 000 апазіцыянераў і іх сваякоў. Товарищи, признаться, я не имел намерения выступать. Но наш уважаемый Никита Сергеевич, вот как силком притащил сюда меня, на собрание. Скажи, говорит, хорошую речь. О чем сказать? Какую именно речь? Все, что нужно было сказать перед выбором, уже сказано и пересказано в речах наших руководящих товарищей Калинина, Молотова, Ворошилова, Кагановича, Ежова и многих других ответственных товарищей. Что еще прибавить к этим речам? Требуется, говорят, разъяснение по некоторым вопросам избирательной кампании. Какое разъяснение? По каким вопросам? Все, что нужно было разъяснить, уже разъяснено, переразъяснено. В известных обращениях партии большевиков, комсомола, Центрального совета профессиональных союзов рабочих служащих, Яхима, комитета физкультурников и физкультурных. Что еще можно прибавить этим разъяснениям? Конечно, можно было бы сказать и такую легкую речь обо всем и ни о чем. Возможно, такая речь позабавила бы публику. Говорят, что мастера по таким речам имеются не только там, в капиталистических странах, но и у нас, в советской стране. Дарэчы, менавіта Сталіну належыць выказванне. Важна не тое, хто і як галасуе. Важна тое, хто і як падлічвае галасы. На просторах Родины чудесной, закаляясь в битвах и труде, мы сложили радостную песню о великом друге и вожде. Стали наша слава боевая, стали нашей юности полет, песнями борясь и побеждая, наш народ за Сталиным идет. Як мы ўжо прыгадывалі, толькі пры адным сталінскім наркаме ў Беларусі былі рэпрэсаваныя 85 000 дзячоў апазіцыі і членаў іх сем'яў. Былі расстраляныя пісьменнікі, навукоўцы, настаўнікі, тыя, хто увасабляе эліту нацыі, яе генафонд. У Курапатах, паводле некаторых ацэнак, пахавана да 250 000 ахвяраў сталінізму. Першаадкрывальнік Курапатаў Зянон Пазняк праводзіць паралелі паміж Сталіным і тым, з кім атаясамліваецца сённяшні рэжым у Беларусі. Сталін уяўляў сабой тып паранойнага дыктатара з псіхалогіяй падазронасці і недаверу. Адсюль частыя змены кадраў і перыядычныя чысткі. Метадам заспакаення падазронасці і спосабам прадухілення пагрозы быў страх, насаджэнне страху ў асяроддзі ўлады перад сваёй асобай. На гэтым
Пэўнае падабенства паміж Сталінам і Лукашэнкам заканчваецца. І па маштабу асабовасці, і па прыродзе ўлады гэта розныя тыпажы. Дыктатура Сталіна грунтавалася на партыйнай ідэалогіі і на аднапартыйнай таталітарнай сістэме. Абсалютызуючы сваю ўладу, Сталін ствараў таталітарную ваенную дзяржаву і быў зацікаўлены ў яе існаванні. Ён сфармаваў сістэму, якая стварала яму культ асобы, культ бязгрэшнага правадыра. Было створанае ўражанне, што ва ўсіх недахопах вінаватыя шкоднікі, але не Сталін, які наводзіў парадак. Адсюль рэпрэсіі і тэрор. Лукашенка – гэта ёсць дыктатар-марыянетка, кіруемы спецслужбамі і ўладамі чужой дзяржавы. Марыянеткавы рэжым Лукашэнкі не мае ідэалогіі, не абапіраецца на партыйны таталітарызм і не стварае таталітарнай дзяржавы. А гэта значыць, што яго няма рэальнай самастойнай сілы, што ён уяўны, штучны і залежны. Гэтак лічыць Зянон Пазняк. Бясспрэчна, у сённяшняй Беларусі шмат засталося ад Сталіна. Напрыклад, калгасы. Нам бы Сталина увидеть, нам бы с ним поговорить, рассказать бы, как в колхозе стало весело нам жить. Ой, да все сады мои садочки, ой, везде цветут кругом. Ой, в колхозе мы счастливо и зажиточно живем. Ой, да все цветут сады, садочки. Публіцыст, даследчык сталінскіх рэпрэсіяў Александр Лукашук надае паняццю калгас больш шырокі, чым уласна аграрны сэнс. Дзе Сталін, там няма свабоды. І наадварот, дзе няма свабоды, там Сталін. Сталін сёння – гэта калгас. На вёсцы гэта феадальна-рабаўладальніцкі лад, у якім свабода існуе толькі як татальны крадзеж. Калгас у горадзе выглядае як заводы і фабрыкі, шпіталі і школы, куды людзі ходзяць працаваць не на сябе, не на грамадства, не на дзяржаву, а на ўладу. Афіцыйныя прафсаюзы пачалі прачынацца ад літаргіі, і высветлілася, што яны калгас. У калгасныя брыгады арганізаваныя афіцыйныя журналісты, калгаснікамі пачуваюцца пісьменнікі і міліцыянеры, рэктары і дырэктары. У калгасе не бывае канстытуцыі. Яна не патрэбная ні рабам, ні гаспадарам. У калгасе выбіраюць не прэзідэнта, а старшыню. А старшыні, каб захаваць уладу, патрэбны калгас. Таму у Беларусі калектывізацыя працягваецца. Дзе змагаюцца за свабоду, кожны раз змагаюцца супраць Сталіна. А Сталін сёння – гэта калгас. Гаварыў Александр Лукашук. У гэтыя дні заходнюю прэсу абляцела сенсацыя. Праўнук Сталіна Іосіф Джугашвілі папрасіў палітычнага прытулку ў Злучаных Штатах Амерыкі. Ён стаў другім нашчадкам Сталіна, які звярнуўся з такой просьбай да амерыканскіх уладаў. А першай была дачка Сталіна Святлана, якая з'ехала са створанага ейным бацькам СССР у 1966 годзе. Але не меншай сенсацыяй сённяшніх дзён зрабіліся вынікі апытання, праведзенага расійскімі сацыёлагамі. Больш як палова апытаных жыхароў Расіі станоўча ацэньваюць ролю Сталіна ў гісторыі, асабліва адзначаючы ўмацаванне вялікай дзяржавы і парадак. Пры жыцці Сталіна мільёны верылі, што Сталін не ведае пра несправядлівасць, як тады называлі рэпрэсіі. Пасля 20 і 22 з'ездаў апантаныя прыхільнікі Сталіна сцвярджалі, што іх кумір нібыта не мае асабістага дачынення да расстрэлаў. Цяпер добра вядома, што Сталін непасрэдна падпісваў расстрэльныя спісы, у якіх 1000 чалавек. І, нягледзячы на гэта, людзі выходзяць на вуліцы з партрэтамі Сталіна. Гаворыць Васіль Быкаў. Цікава, што ў пэўнай частцы масавай свядомасці Сталін і сталінізм выяўляюцца пераважна ў форме прагі парадку. Лічыцца, што цяпер парадку няма, а тады ён быў. Сталінская сутнасць тая з'явы, аднак цалкам антыгуманная, антыхрысціянская, антычалавечая. І толькі людзі, духоўныя мутанты, могуць цяпер да яго імкнуцца. Натуральна, што тое імкненне гістарычна бесперспектыўнае.
Нават у камуністычным свеце пасля Сталіна, Мао Цзэдуна, Пол Пота, Кім Ір Сена цалкам збанкрутавала і датлявая хіба ў левацкай ідэалогіі і практыцы рознага рода экстрэмізму. Спатрэбілася праліць мора крыві, каб чалавецтва уцяміла, што забіваць кепска, нават у самых зманлівых мэтах, што чалавек боскае стварэнне і мае права жыць незалежна ад грамадскага ладу і самых звыродлівых ідэяў ягоных правадыроў. Нават у стане безладдзя. Бо лад, парадак, якімі спекулююць тыя, вельмі часта абарочваецца пагібеллю мільёнаў, а іхнія зманлівыя ідэі застаюцца гэтай уже недосяжныя, як і раней, хоць і прадаўжаюць вабіць цёмных і бедных. Прыхільнікі Сталіна, пра якіх узгадаў Васіль Быкаў, лічаць свайго куміра геніяльным. У горшым выпадку называюць яго выдатным дзеячом. Тэрмін «выдатны» – ацэначны тэрмін, які выяўляе не толькі маштаб асобы ў гісторыі. З маштабам якраз тут усё ў парадку. Да гэтага часу навукоўцы спрачаюцца, колькі дзесяткаў мільёнаў чалавек былі рэпрэсаваныя ў сталінскія часы. Гэтыя лічбы ў гісторыі чалавецтва супаставімыя хіба з ахвярамі Гітлера. Там таксама дзесяткі мільёнаў. Аднак ніхто ў Нямецчыне і нават прыхільнікі ультраправых партыяў не назавуць публічна Гітлера выдатным дзеячом. За такое, дарэчы, у Нямецчыне прадугледжана крымінальная адказнасць. Праз 50 гадоў пасля смерці Йосіфа Сталіна 5 сакавіка 2003 года газета «Савецкая Беларуся» назвала Сталіна выдатным партыйным і дзяржаўным дзеячом. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». У чым розніца і ў чым падабенства паміж Сталіным і Лукашэнкам? Чаму Сталін адмовіўся ад ідэі ўключыць Вільню ў склад БССР? Як назваць людзей, якія ўсё яшчэ спадзяюцца вярнуць сталінскі парадак? Архіўная перадача «Радыё Свабода» 2003 года. Аўтар падкасту Сяргей Навумчык.